Беларусь называлі кузняй кадраў для такой дзяржавы, як Ізраіль. Хаім Вайцман, першы прэзідэнт Ізраіля з Моталя. Елізар бен Егуда, які адрадзіў, дарэчы, дзяржаўную мову Ізраіля іврыт. Ён з Шаркаўшчыны. Нават прэзідэнт і нобелеўскі лаўрэат Шымон Перес, ён з Вішнева, што на Валожнішчыне. Нагадваю, мы канал «Загляне сонца». Давайте разам шукаць адказы на пытанне, як так атрымалася, адкуль у нас яўрэі і куды яны ўсе ў выніку падзеліся. Падзякі нашым фундатарам. Гэты праект жыве менавіта з вашай дапамогай. Супорцераў у нас амаль 400. Давайте даб'ем да прыгожых лічбаў. Усе адпаведныя спасылкі маюцца ў апісанні гэтага відоса. Яшчэ раз дзякуй, глядзім далей. 600 гадоў разам. Столькі мы жывем побач з яўрэямі, хоць нашы продкі не ведалі такога слоўка. Аўтэнтычны беларускі варыянт – жыды. Адсюль у нас у геаграфіі і фальклоры жыд возера, яно ж князь возера, ці там жыдава гара, нават рытуальны камень жыдоўская ярмолка. Ён знаходзіцца каля Суража. Яўрэі прыйшлі да нас у 14 стагоддзі праз Польшчу з Нямецчыны. У лацінскай мове юдэус. У польскай жыдзе. У нас жыды. І ніхто на гэта ніколі не крыўдзіўся. Бо так і яны самі пра сябе казалі. У Янкі Купалы ёсць такі верш, называецца, адпаведна, жыды. Урэшце так пісаў Змітрок Бедуля. А ён, на хвіліначку, этнічны яўрэй. Непрыстойным гэтае слова стала ўжо ў расійскай імперіі, з якой у нашай гісторыі звязана шмат чаго непрыемнага. І сталася гэта ўсё на фоне антысемітызму. Таму у савецкі час з паэмы «Тарас на Парнасе» зніклі ўсе абсалютна жыды. Маецца на ўвазе слоў. Ёсць яшчэ форма габрэй. Яна даволі позняя. Я ось люблю ёю карыстацца. Але давайте сёння дамовімся, што вось мы тут сёння будзем казаць яўрэі, сучасную форму. Але ў цытатах будзем таксама часамі карыстацца формай жыды. Добра. Сутнаснае пытанне. Як яны тут у Беларусі аказаліся? Яўрэі вандравалі доўга, тусілі на Блізкім Усходзе, у Італіі, Іспаніі, урэшце у Нямецчыне. Іх тэма – гэта гандаль і рамёствы, іх суперсіла. Паколькі яўрэі спрыялі бізнес-клімату, іх актыўна запрашалі на свае тэрыторыі. Таму у нас пры Вітаўце яны і пачалі рассяляцца. Першай яўрэйскай сталіцай на нашых землях стала Берасце. Нічога дзіўнага, бо багаты, прыкольны горад. Як ён стаў небагатым і не зусім прыкольным, мы рабілі асобную серыю, калі ласка, паглядзіце. Каб вы разумелі маштаб, у 1483 годзе берасцейскія яўрэі мелі гандлёвыя кантакты з Венецыяй. Шмат пазней, ужо пад 18 стагоддзя, яўрэйская сталіца рэгіёне перасунецца ў паўночны Єрусалім, Вільню. Пра яе мы, дарэчы, таксама недавно рабілі серыю асобную, паглядзіце, калі ласка. Чэлы праз перапіску маглі дамовіцца са сваімі аднаверцамі па фінансах. Я у цябе пазычаю, а ён за мяне аддае, а пасля я яму вяртаю, каб ты ў яго пазычыў. І ўсе ў выніку задаволеныя. І гэтыя аперацыі, скажем, паміж Кёльнам, Прагай, Кракавам, усё хуценька, всё якасна, крацей, умелі. Яны ж таксама ювеліры, рамеснікі, арендатары, шынкары. Шынкары у тагачасны момант гэта, чытай, сённяшнія рэстаратары. Пры вялікім князе Александры здарыўся цікавы эксцэс. 1495 год. Яўрэяў ад нас взялі ды выгналі, але пасля паглядзелі, што без іх даволі сумна стала, і ўжо ў 1503 годзе запрасілі назад, вярнулі з вяртаннем правоў і маёмасці. Цікава, што ў тых яўрэяў было два прававых поля. Вось натуральна існавалі паралельна. Унутранае, то бок свае суды ў грамадах, кагалах, і знешняе агульнае права дзяржавы, у якой яны жывуць, на тэрыторыі якой яны жывуць. Падаткі яны плацілі і немалыя. Тагачасныя, карацей, айцішнікі лепш не выганяць, бо робяць усё вакол сябе лепей. У 16 стагоддзе да нас ідзе новая хваля яўрэяў з цэнтральнай Европы, бо там адбываюцца пагромы на рэлігійнай глебе. А ў нас жывіце, калі ласачка, колькі хочаце. Пра талерантнасць у ВКЛ мы можам зрабіць асобны выпуск, калі вам цікава, калі вам гэта бяспечна, гоў каментары, мы адрэагуем. І тут іх стае дафігішча. Натуральна, у кожным горадзе і мястэчку. Больш таго, з'яўляюцца ешыботы, навучальныя установы, дзе вучылі талмуд, то бок
правіла жыцця, лайфстайл. У нас захавалася троху сінагогаў часоў ВКЛ. Напрыклад, Слонімская, яна адна з найбольш вядомых. Ці там Быхаўская, Ружанская, а вось легендарная Менская халодная сінагога была знесеная. І што цікава, не фашыстамі, а ўжо за савецкім часам. Сінагога, калі вы не ведалі, па яўрэйскім канонам гэта не храм, а менавіта дом малітвы. Бо храм у іх адзін, у Іерусаліме, дзе знаходзіцца сцяна плача. Колькасць сінагогаў у беларускіх гарадах пад канец 19 стагоддзя магла даходзіць да 40 у адным горадзе. То бок бадай на кожнай вуліцы. Роўна таксама раслі як грыбы і могілкі. Юдэйскія іх назывались кіркут. Сам надмагільны камень у іх традыцыі Мацэева. І вось тыя Мацэевы, на вялікі жаль, ужо ў 20 стагоддзі часта ішлі на будаўнічы матэрыял. Як бы гэта цынічна і дзікунскі не гучала. І пры немцах, і пры саветах. Пры адбудове гарадоў пасля вайны у падмуркі, у ходнікі, у пастаменты для савецкіх помнікаў шлі вось гэтыя надмагільныя камяні. Адным з круцейшых захаваных кіркутаў у нас ёсць у мястэчку Ленін на Палесе. Ну вось такая іронія ў гэтых тапонімах. У 18 стагоддзе можна канстатаваць, што яўрэі упэўнена займаюць вялікую долю ў камерцыі краю. Арендатары, буйныя гандляры, шынкары, уласнікі нядвіжкі ў гарадах. Нават яны павыкупалі сабе колішнія магнацкія камяніцы. Напрыклад, знакамітае крычаўскае сялянскае паўстанне 1740-х гадоў. Было не супраць Гераніма Радзівіла, уласніка земляў, а супраць арендатараў, яўрэяў, то бок братоў Гдайлы і Шмуйлы Іцкавічаў. Бо тыя ўзялі ў аренду зямлю і выціскалі з яе ўсе сокі, бо хутка трэба было яе гэтую зямлю аддаваць. Яўрэі не маглі валодаць зямлёй, але маглі браць яе ў аренду. Ці маглі браць у аренду нават гатовы бізнес, ну, напрыклад, карчму. 18 стагоддзя сапраўдны час корчмаў, ну і адпаведна алкагалізацыі. Адсюль злавесны міф пра яўрэя-карчмара, які спойвае наш народ. Агулам, у канцы 18 стагоддзя на землях ВКЛ пражывала каля 300 тысячаў яўрэяў. Здаецца, не так і шмат, але колькасць у гарадах складала па 60-70%. І тут адбываюцца падзелы Рэчы Паспалітай і прыход на нашай тэрыторыі Расіі. Гэта цалкам новая старонка гісторыі, якая моцна адбілася на герметычным, на першы погляд, яўрэйскім свеце. Яўрэі на Маскові не жылі. Узнікае пытанне, слушнае, чаму не жылі? Бо гэта варварскі халодны край. Першым, што зрабілі маскалі, калі занялі Полацак у часе Лівонскай вайны, парэзалі і патапілі ў звіне нашых жыдоў. Таму у іхнай мове здаўна жыдавін, гэта слова адмоўнае, ругательнае. І ў яўрэі у іх там не сяліліся. Што ж, Расія прыйшла за імі сюды, у Беларусь, Літву, Украіну, Польшчу. Галоўнае новаўвядзенне новай адміністрацыі рыса аселасці, то бок мапа. То бок на ўсход ад той самай рысы перасяляцца было забаронена. Вось яўрэі і жылі ды множыліся ў нас ды ва ўкраіне. Адсюль сітуацыя штучна перанаселеных яўрэямі гарадоў. А паколькі прыгоннае права яшчэ дзейнічае, сяляне ў тыя гарады ехаць не маглі. Яўрэі не могуць на вёску, беларусы не могуць у горад. Таму дысбаланс. Вось, напрыклад, у Гродні 1810-х яўрэяў 88%. І яны тут і самыя багатыя, і самыя бедныя. Дарэчы, вялікі гарадзенскі пажар 1885 году акурат з прычыны мега шчыльнай драўлянай забудовы. Бо там быў такі Гарлем, і агонь вельмі хутенька выпаліў амаль весь горад. З аднаго боку, нашы продкі бралі з ідышу нават асобныя слоўкі. Транты, гвалт, цымус, хеўра, гармідар. З іншага, момант такога вельмі адчувальнага недаверу. Як да чагосьці іншага. Таму, калі свеціць сонца і ідзе дождж, казалі жыдоўскі дождж. Калі ж на Палесе наадварот выклікалі дождж у час засухі, то абрад суправаджаўся кіданнем гляка. Гэта абавязкова скрадзенага у жыдоў. У калодзеж. Тыпу, жыды нейкія іншыя магічныя людзі. У іх усё іншае. Роўна таксама жыд, як персанаж быў у нашых калядках ці вясельных абрадах. Не блытаць усё гэта з антысемітызмам, бо гэта тупа эфект іншага, непадобнага да сябе, а не нейкая там прыродная адчувальная нянавісць. Зусім іншыя наратывы былі ў Расіі на афіцыйным узроўні. Бо ў другой палове 19 стагоддзя
Там афармляецца крэпкі такі упэўнены антысемітызм як палітыка з падтрымкай праваслаўнай царквы. Тады ж стартуе легенда пра младзенца Гаврыіла, дзіцёнка, якога нібыта замучылі яўрэі ў бочцы з цвікамі і на яго крыві зрабілі сабе мацу. Хорар, якім пужалі сялянаў. Іконы святого младзенца Гаврыіла ў абавязковым парадку вешалі ў царквах. Яго мошчы пэўны час нават захоўвалі ў жыровічах. І тут цікава, бо масавых яўрэйскіх пагромаў у такім маштабе, як, напрыклад, у Адесе, Кішынёве, Кіеве, у нас не было. То бок, людзі на прапаганду масава ўсё адно не купіліся. Нават пагром у Беластоку быў забяспечаны стаяўшымі тут расійскімі салдатамі, а не народам мясцовым. Тым не менш, яўрэі разумелі, што ў рускай імперыі жыццё не айс, і часта сем'ямі ўжо адкладалі грошы на эміграцыю за акіян у ЗША. Давайте одно імя я вам прывяду. Мэйр Ланскі, сапраўднае прозвішча Сухаўлянскі, ад мясцовасці Сухаўляны. Нарадзіўся чалавек у Гародні ў 1902 годзе, а ў 9 гадоў, сваіх 9 гадоў, сям'ёй пагнаў у Штаты. І там раскрыўся арганізацыйны і творчы талент гэтага чалавека. Ён стаў каралём амерыканскай мафіі, трымальнікам хатэляў, казіно, бізнесаў на Карыбах, Багамах, Гаіці, гэтак далей. З яго спісаныя героі хроснага бацькі і аднойчы ў Амерыцы. Вось такі чалавек нарадзіўся ў нас, рэалізаваўся там. Дарэчы, як месца нараджэння пісаў Поланд. Што цікава, пераязджалі не толькі людзі, але і звычаі, музыка, стравы. Кныж, традыцыйны для нашага рэгіёна страва, стаў вулічным фастфудам у ЗША. Любімая хавка, дарэчы, Фрэнсіса Скотт Фіджеральда. Это той, які напісаў «Вялікага Гэтсбі». Ці вось бэйгл. Гэта абаранак з дзіркай, радня нашых смаргонскіх абаранкаў, якія вазамі вазілі ў Вільню на кірмашы. А ён, той абаранак, зрабіў сабе, узяў кар'еру ў ЗША. Яго пачалі рэзаць на палову, кідаць начынку і зрабілі вельмі папулярным і паспяховым фастфудам. Пералом 19 і 20 стагоддзяў наогул яўрэйскі рэнесанс у рэгіёне. Нягледзячы на расійскую палітыку, а можа і дзякуючы ўсім гэтым абмежаванням, выбух пасіянарнасці. Гэта гісторыя таго ж Елізера бен Егуда, які нарадзіўся ў 1858 годзе на Шаркаўшчыне ў Лужках. Чалавек стаў адным з заснавальнікаў сіянізму і руху за адраджэнне іўрыту. Каб вы разумелі, іўрыт – забытая мова пяцікніжжа. Шмат стагоддзяў усе гаварылі на ідыш, куды больш, чым мы па-расійску. Нават у Ізраілі, нават пасля атрымання незалежнасці ў 50-е гады, людзі часта адмаўляліся прымаць іўрыт. Тыпу, у нас жа ёсць ідыш, ну на халеру нам тая забытая мова. І толькі пазней канчаткова перамагла лінія за адраджэнне забытай мовы. Гэта унікальны выпадак у гісторыі чалавецтва ў прынцыпе. Рэспект. З таго ж часу гісторыі Льва Бакста, Марка Шагала, Хаіма Суціна, Юда Ляпена. Гэта мастакі, якія нараджаліся і раслі ў нашых гарадках і мястэчках, добра памяталі адзін селядзец на 7 дзяцей, беднасць, галечу, але па магчымасці выязджалі, каб рэалізавацца ў шырокім вялікім свеце. У Парыжы, напрыклад. Хаця таму ж Юда Ляпену мы ўдзячныя за лінейку вельмі атмасферных мастацкіх твораў па тутэйшым яўрэйскім жыцці. Вельмі маляўніча. Паглядзіце на экран. Што яшчэ важна? Тагачасная яўрэйская грамада закіпаючы кацёл. Веруючыя, неверуючыя, камуністы, анархісты, сацыялісты, сіяністы, эсперантысты часцяком найбольш ненавідзелі яўрэяў іх жа браты яўрэі. Бо тыя былі не такія яўрэі, якім хацелася. Як, напрыклад, стваральніка штучнай мовы эсперанта Лазара Зіменхофа літаральна хейцілі ў сінагогах, бо той быў за інтэрнацыяналізм і каб усе мовы зліліся ў адно. Ну, а гэта ж тыпу здрада. Чаму так сталася? Адкуль гэтая пасіянарнасць? Бо доўгія стагоддзі. Раз. Захоўванне ідэнтычнасці ў чужым асяроддзі. 2. Варожасць таго самага асяроддзя. Трэба атрымацца за сваіх. 3. Камунікабельнасць. Трэба ведаць і сваю мову, і іншыя мовы. 4. Кніжнасць. Яны усе ж чытаючыя проста пераключаюцца з чытання Торы на, напрыклад, капітал Маркса і гэтак далей. 5. Незамацаванасць на зямлі. У выніку большая мабільнасць. Хоць ты ў Галівуд едзь, хоць у Парыж і шчасліва там рэалізуйся. З гэтым усім напорам яўрэі ўваходзяць у 20-е стагоддзе. Першая сусветная, рэвалюцыя, яшчэ адна рэвалюцыя, грамадзянская вайна. Бадай усе арміі, якія праходзілі туды-сюды, займаюцца пагромамі. Жыццё спачатку б'е, а пасля прымушае мабілізавацца. І тут жа рэнесанс яўрэйскай культуры і мовы, яшчэ ідыш на той момант. У БСР ён супаў з часам беларусізацыі, другая палова 1920-х.
Яўрэйскія газеты, тэатры, бібліятэкі, кнігі на ідыш друкуюцца на дзяржаўным узроўні. Яскравы герой часу з Змітрок Бядуля, Самуіл Плаўнік. Ён скарышыўся з беларусамі з нашаніўскіх часоў, працягваў і ў савецкі час. Да 20-х яўрэі былі замкнёны ў гарадах і мястэчках. Беларусы былі замкнёны ў вёсцы. І тут ідзе ломка гэтага ўсяго. Напрыклад, савецкія ўлады спрабуюць арганізоўваць яўрэйскія калгасы. Вось вам газета «Плуг» 1928 году пра яўрэйскае земляробства і арцель «Спартак» на Шклоўшчыне. Ну, нібыта ок. Але Сталін згортвае НЭП, то бок гандляваць ужо больш не можна. Беларусаў заганяюць у калгасы, а яўрэяў на фабрыкі і заводы. У лепшым выпадку у розныя там бухгалтэрыі ці настаўнікамі ў музычныя школы. Паралельна тэма барацьбы з рэлігіяй, актыўнае закрыццё сінагогаў. Так, харальная сінагога ў Менску стае яўрэйскім тэатрам, а ўжо пасля вайны рускім тэатрам. Яўрэі, вядома, церпяць, як і беларусы, ад вялікага тэрору 37-38 гадоў. Прозвішчы яўрэйскай інтэлігенцыі, напрыклад, Мойша Кульбак ці Ізі Харыка, у тых самых расстрэльных спісах, што і нашы паэты-пісьменнікі. То бок, з аднаго боку, Менск 30-х стае цэнтрам яўрэйскай культуры. З іншага, сама савецкая ўлада яго і ліквідуе. У заходняй Беларусі, якая была пад Польшчай, нягледзячы на палітычны ціск, тыя яўрэі мелі шанец перажыць усе працэсы, тупа фізічна. Гандляваць, мець свае банкі ці быць заможнымі адвакатамі. А калі што, эміграваць шчасліва за акіян. У БСР гэтая опцыя ўжо была зачыненая. Другая сусветная — Халакост. Няма патрэбы пералічваць усё гэта падрабязна, бо мы не паспеем. Гісторыя пра гета, расстрэльныя ямы і вывазы ў лагеры смерці. Скажам так, гэта было вялікае выпрабаванне для ўсяго грамадства на тэму адмены пэўнай катэгорыі таго самага грамадства. То бок, калі савецкая ўлада адмяняла па сацыяльнай прыкмеце кулакоў, святароў, інтэлігенцыю, то нацысцкая па нацыянальнай. Тэст на тэму, ці так можна, і што вы будзеце рабіць, калі з вашымі суседзямі так абыходзіцца. Так, сярод беларусаў багата праведнікаў свету, якія ратавалі тых самых яўрэяў. Але вялікая частка і тых, хто зрабіў выгляд, нібыта нічога не адбываецца. Што яны не мы, і ўсё. Але так было ў кожнай крызіснай сітуацыі 20-го стагоддзя. Тваіх суседзяў адмяняюць, як палякаў у 1939 годзе, і ты сам вырашаеш, дапамагчы ці не. Паваенны час, закрыццё яўрэйскіх бібліятэкаў, тэатраў, згортванне ўсяго гэтага. Таксама і канчатковае знішчэнне яўрэйскіх некропаляў. Напрыклад, у Гродні вялізныя могілкі былі знесены ў 1960-х і пераўтвораны ў стадыён Нёман. Па мясцовай легендзе, усе злы беды аднаменнай каманды звязаны менавіта з гэтым, бо стадыён на костках. Тым не менш, у 50-60-х гадах у Менску, Гродні ці Бабруйску нормай была прысутнасць мовы ідыш на вуліцы. Норма, калі нават не яўрэі ведаюць яўрэйскія слоўцы ў мове. Але ад 60-х пачынаецца рух за эміграцыю у Ізраіль. Яно, вядома, не проста выехаць, але людзі актыўна спрабуюць. А ўжо калі шлюзы адкрыліся пад канец 80-х, на пачатку 90-х з'ехала проста велізарная, велічэзная колькасць. Таму на 2019 год у Беларусі па розных там звестках ёсць толькі 0,1% яўрэяў, 1013. А гэта тады, а зараз у 2025-м, напэўна, яшчэ меней. Шымон Перес, легендарны прэзідэнт Ізраіля, які змог дасягнуць з палестынцамі міру ў 1994 і стаў лаўрэатам Нобелеўскай прэміі, у 90-е двойчы прыязджаў на радзіму у Беларусь. У Вішнёва на Воложеншчыне. Паводле Владзіміра Арлова на адным з афіцыйных прыёмаў Перес падняў тост за тое, каб беларусы адраджалі сваю мову. Магчыма, дзядзька, які ваяваў за Ізраіль, будаваў той самы Ізраіль усё жыццё, нешта ведае ў гэтай справе. Як вы думаеце? Напішыце, ласка, ў каментарах. Ну і наогул, пра што уся гэтая гісторыя, пра гістарычныя траўмы, пра мабільнасць, пра тое, як людзі ўмеюць быць салідарнымі, працавітымі і творчымі, нягледзячы на поўны звездзец, чаму, уласна, мы можам павучыцца ў яўрэяў. Каментары адкрытыя, калі ласка, калі вам бяспечна, залетайце. Я ж нагадаю, што мы канал «Заглядне сонца». Калі падабаецца, можаце не толькі націснуць падабайку, але і дапамагчы нам капечнай. Усе спасылкі на адпаведныя інструменты знаходзяцца ў апісанні. Дзякуй за прагляд, дзякуй за донат і давайце беларусець разам.